управлять личным составом поста номер один? Ну, это довольно тяжело было поначалу. Сначала это было непривычно. Сложно было управлять людьми, с которыми ты сидел 5 минут назад за одной партой. Но потом я обвыкся, это стало даже интересным. Сложно ли командовать своими же одноклассниками, с которыми ты вчера сидел за одной партой? Да нет, не сложно, мы все общаемся между собой, друзья. Чему тебе, как разводящему, пришлось учиться в первую же очередь? Мне пришлось учиться строевой подготовке и брать ответственность за своих подчиненных. С каким чувством ты пришла на первую тренировку? Поначалу мне было страшно, ведь это большая ответственность за свои действия. Потом стало легче, и я привыкла, даже втянулась. Как твои родители отнеслись к твоему решению? Мои родители отнеслись с хорошими намерениями, они меня похвалили, они сами участвовали на посту номер один. Как вы отбирали именно этих ребят? Были ли те, кого уговаривали, или, наоборот, кто-то сам просил? Удзел у вахце памяці на посце нумар адзін — гэта ўжо само па сабе вялікі гонар. Таму туды традыцыйна ідуць толькі найлепшыя вучні, актывісты, выдатнікі вучобы. І мы кінулі кліч, што вось мы шукаем такіх людзей, і яны самі з задавальненнем адгукнуліся, прыйшлі, за што ім вялікі дзякуй. Таму не трэба ніякай дадатковай матывацыі для таго, каб паўдзельнічаць і абараніць гонар школы. Мгм. Чему помимо строевой подготовки и устава вы стараетесь научить этих ребят? Мы стараемся паказаць у прынцыпе, што такое армія, што такое вайсковы гонар. У першую чаргу, я думаю, гэта будзе цікава хлопцам, будучым абаронцам айчыны. Таму што многія з іх будуць праходзіць службу у арміі, на тэрміновай ваеннай службе. Я думаю, гэта будзе таксама цікава і дзяўчатам. Мусіць быць, хтосьці з іх захоча пайсці на службу па кантракце або пайсці ў іншыя сілавыя установы Рэспублікі Беларусь, міліцыя, міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Таму нават пачынаючы з нейкіх банальных асноў, як трэба звярнуцца да камандзіра, як трэба ўстаць у строй, як і што адбываецца, я ў першую чаргу на сваім уласным прыкладзе, як чалавек, які прайшоў тэрміновую службу, стараюся паказаць. І спадзяюся, што гэтыя заняткі, яны не толькі карысныя, але і цікавыя для нашых вучняў. Спасибо. Калі ласка.